З рахунку фонду «Беларусь Ліберці», заснаванага Анжелікай Мельнікавай, знялі грошы, паведаміла крыніца Белсату ў Міністэрстве замежных спраў Польшы. Дзе знаходзіцца сама спікерка Каардынацыйнай рады, па-ранейшаму невядома. Як і невядома, ці сама Мельнікава зняла грошы з рахункаў фонду, і калі так, то ці па сваёй волі. 9 красавіка кіраванне фондам «Беларусь Ліберці», куды прыходзілі грантавыя грошы на дзейнасць Каардынацыйнай рады і кіберпартызанаў, перадалі былому вайскоўцу Віталю Пацехіну. У Беларусі сілавікі абвінавацілі мужчыну ў атацы на базу АМАП у 2021 годзе. Яму завочна прысудзілі 24 гады зняволення. Цяпер Пацехін займаецца ў Польшы агулавым гандлем. Пра знікненне спікеркі Каардынацыйнай рады Анжелікі Мельнікавай паведамілі 25 сакавіка. Пазней выявілася, што дзве ейныя дачкі і былы муж у Беларусі, а з аккаунту актывісткі спампавалі ўнутраныя дакументы Каардынацыйнай рады. Да гэтага часу пра месцазнаходжанне Анжелікі Мельнікавай нічога не вядома.